Вітаю, гэта радыёрацыя і навіны тыдня. Рация. У Беларусі фармуюць новую дэсантна-штурмавую брыгаду. Яе размесцяць пад Гомлем, недалёка ад украінскай мяжы. Афіцэрскі і асабовы склад ужо набраны. Сфармаваныя асобныя вайсковыя часткі і падраздзяленні. 37-я брыгада стане чацвёртым буйным злучэннем у складзе беларускіх сіл спецыяльных аперацый. Але чаму новае злучэнне ствараюць менавіта цяпер і чаму яго размесцяць каля Гомля? І вось што пра гэта думае заснавальнік Белага легіёна Сергей Бульба. Насамрэч, это здзяйсненне канцэпта, яны ж у нас у Беларусі, я так разумею, у году Москве зрабілі два аператыўных камандавання. В прынцыпе, наша Беларусь дастаткова кампактная, каб мы маглі, у прынцыпе, спраўляліся заўсёды адным міністэрствам абароны, умоўна кажучы. А тут нас поделили, як бы так сделали это, северо-западное оперативное командование и южное. Так южное ж трэба часці запаўняць, да? Вот яны як бы тады яшчэ аб'явілі пра тое, што вот з увядзеннем двух аператыўных этих камандаванняў агульная колькасць беларускіх вайскоўцаў беларускага міністэрства абароны вырасце до 80 тысяч. Але ж, напэўна, ці то фінансавыя праблемы, ці што, і Москве зараз недафінансавання беларускага войска. У прынцыпе, ўсё это подзацягнулася. І ў тым ліку з этой самай брыгадай пра яе стварэнне было ж заяўлена мінімум гады 3 таму, напэўна. І чаму яны зараз нагадваць пачалі? Это ўжо нейкія палітычныя, відаць, гулькі пачаліся. Украіна перастала, скажем так, адпрацоўваць ІПСО пра тое, што беларусы збіраюцца напасці, тут трэба украінцам нагадаць, што все-таки беларусы збіраюцца. Вот летась было заяўлена, што сфармаваны першы батальён. Дзе ён? Яго ніхто не бачыў. Вот у Гомелі, як бы так, у Гомельскай вобласці нашы сябры адзначаюць, што яны бачаць прадстаўнікоў 38-й Берасцейскай ці 103-й Вітебскай, а вот сваіх этих Гомельскай роднай яшчэ ніхто не бачыў. То бок пакуль што это ўсё такое фантомнае. І плюс таго папрасілі нашы сябры, пацікавіліся, слухайце, згодна тэндырамі, тэндыра праведзеныя на падвядзенне электрычнасці і на ўсталяванне пажарнай бяспекі, але ж это ўсё на рэалізацыя на наступны год. Гомель гэта не толькі горад недалёка ад украінскай мяжы. Гэта буйны чыгуначны і аўтамабільны вузел, які дазваляе адносна хутка перакідваць вайскоўцаў і тэхніку ў розныя раёны Гомельскай вобласці. Акрамя таго, у лютым 22-го года менавіта тэрыторыя Гомельскай вобласці выкарыстоўвалася расійскімі войскамі падчас наступу на Кіеў. Таму з'яўленне тут пастаяннай дэсантна-штурмавой брыгады непазбежна будзе ўспрымацца Украінай як дадатковая пагроза з поўначы. Афіцыйнае тлумачэнне Мінска такое: абарона паўднёвай мяжы, барацьба з магчымымі дыверсійнымі групамі і магчымасць хутка рэагаваць на ваенную небяспеку. Але ёсць і больш шырокі кантэкст. Нават калі Беларусь не рыхтуецца непасрэдна ўступаць у вайну, сама прысутнасць мабільнага вайсковага злучэння каля мяжы прымушае ўкраіну сачыць за гэтым кірункам і трымаць там частку сваіх сіл. Гэта стварае дадатковы ціск на Кіеў і ускосна працуе ў інтарэсах Расіі. Пры гэтым стварэнне брыгады яшчэ не з'яўляецца доказам падрыхтоўкі новага наступу. Аднак гэта сведчыць пра іншае. Беларускія ўлады лічаць напружанне на украінскім кірунку не часовай праблемай, а доўгатэрміновай рэальнасцю. Лукашенка, падаецца, ведае планы Пуціна, які не збіраецца заканчваць вайну, бо яму ж движуха патрэбна. Таму пад Гомлем з'яўляецца ўжо не часовая групоўка, якую можна сабраць падчас вучэнняў, а пастаянная вайсковая структура з асабовым складам, тэхнікай, камандаваннем і ўласным месцам дыслакацыі. І цяпер галоўнае пытанне. Ці будзе гэтая брыгада займацца выключна аховай беларускай тэрыторыі, альбо у будучыні яна можа стаць часткай больш шырокіх ваенных планаў Менска і Масквы? Падаецца, што адказ на гэтае пытанне мы даведаемся ўжо ў бліжэйшыя месяцы. Рация.
Беларусь можа стварыць зброю, якая зробіць усе беспілотнікі бескарыснымі. Прынамсі, менавіта такую амбіцыйную заяву зрабіў Александр Лукашенко. Ён паведаміў, што думае над стварэннем магутнейшага сродку барацьбы супраць беспілотнікаў, які, па яго словах, мог бы стаць сапраўдным тэхналагічным прарывам. Але пра што ідзе гаворка насамрэч? Пакуль што ні пра якую гатовую распрацоўку інфармацыі няма. Не названыя ні тэхналогіі, ні тэрміны стварэння, ні нават этап, на якім знаходзіцца праект. Фактычна, гэта пакуль толькі ідэя, агучаная падчас размовы пра стварэнне акадэміі інтэлектуальных тэхналогій, дзе, паводле задуму Лукашэнкі, маглі б распрацоўваць прынцыпова новыя ваенныя і грамадзянскія тэхналогіі. Аднак, сама пастаноўка задачы вельмі паказальная. Вайна ва ўкраіне кардынальна змяніла ўяўленне пра сучасныя баявыя дзеянні. Менавіта беспілотнікі сёння сталі адной з галоўных сіл на полі бою. Яны выкарыстоўваюцца для разведкі, карэкціроўкі артылерыі, удараў па тэхніцы і нават па стратэгічных аб'ектах за сотні кіламетраў ад фронту. Таму сёння амаль усе вядучыя краіны свету шукаюць адказ на галоўнае пытанне: як эфектыўна змагацца з дронамі. Ужо існуюць сістэмы радыёэлектроннай барацьбы, спецыяльныя ракеты, зенітныя комплексы, дроны-перахопнікі, баявыя лазеры і нават сістэмы са штучным інтэлектам. Але ёсць адна праблема. Універсальнай сістэмы, якая магла б аднолькава эфектыўна знішчаць любыя беспілотнікі, сёння не існуе. Кожны спосаб мае свае абмежаванні. Радыёэлектронная барацьба не заўсёды працуе супраць аўтаномных дронаў. Лазеры залежаць ад надвор'я і адлегласці. Ракеты занадта дарагія супраць танных FPV-дронаў. Менавіта таму заявы пра тое, што нехта можа абнуліць усе беспілотнікі, пакуль выглядаюць хутчэй як вельмі амбіцыйная мэта, чым як рэалістычны праект. А што ёсць, дарэчы, у самой Беларусі? Беларуская армія ўжо выкарыстоўвае дзесяткі розных тыпаў беспілотнікаў. Гэта ўласныя комплексы для разведкі, такія як Беркут, Бусел, а таксама расійская сістэма, уключаючы Арлан-10 і іншыя разведвальныя БПЛА. Акрамя таго, апошнія гады ў Беларусі актыўна развіваецца вытворчасць FPV-дронаў і іншых невялікіх беспілотнікаў для войска. Дакладная колькасць не раскрываецца, але адкрытыя крыніцы і эксперты сыходзяцца ў тым, што гаворка ідзе ўжо пра сотні, а магчыма і некалькі тысяч розных БПЛА, якія знаходзяцца ў войску, сілавых структурах, навучальных цэнтрах і на вытворчых пляцоўках. Дакладных афіцыйных лічбаў Беларусь не публікуе. Дарэчы, раней ужо Лукашенко заяўляў пра беларускую лазерную сістэму барацьбы з беспілотнікамі, якая нібыта здольная паражаць дроны на адлегласці да 1,5–2 кіламетраў. Аднак незалежнага пацверджання яе магчымасцяў пакуль няма. А што гэта азначае? З аднаго боку, імкненне распрацоўваць новыя сродкі супраць дзеяння дронам выглядае лагічна. Сёння гэта адзін з галоўных кірункаў развіцця вайсковых тэхналогій ва ўсім свеце. З іншага боку, стварыць універсальную сістэму, якая сапраўды зробіць усе беспілотнікі бескарыснымі, задача надзвычай складаная. Над ёй ужо працуюць найбуйнейшыя ваенна-прамысловыя комплексы ЗША, Кітай, Ізраіля і краін Еўропы. Але пакуль ніводная дзяржава не абвясціла пра стварэнне такой тэхналогіі. Таму пакуль гэта хутчэй застаецца гучнай палітычнай заявай, чым навіной пра гатовае тэхналагічнае рашэнне. І галоўнае пытанне цяпер такое: ці сапраўды Беларусь здольная здзівіць свет новай ваеннай распрацоўкай, ці гэта чарговая гучная ідэя Лукашэнкі, якіх мы чулі ўжо безліч. Беларускі бізнес просіць абароны, а расійскія маркетплейсы нарошчваюць прысутнасць у Беларусі. Пакуль беларускія прадпрымальнікі патрабуюць абараніць іх пасля страт на расійскіх складах Wildberries, у самой Беларусі гэты ж маркетплейс паскорана будуе адзін са сваіх найбуйнейшых лагістычных цэнтраў. А паралельна яшчэ адзін расійскі гігант Озон адкрывае новы сартавальны цэнтр у Гародні. Што адбываецца і чаму гэта выглядае як сапраўдны парадокс? Паводле Менскага сталічнага саюза прадпрымальнікаў, пасля пажараў на складах Wildberries у Расіі пад пагрозай апынуліся тавары больш як у 22 тысяч беларускіх кампаній і індывідуальных прадпрымальнікаў. Бізнес асцерагаецца, што маркетплейс можа адмовіцца ад выплаты кампенсацый, саслаўшыся на форс-мажор. Прадпрымальнікі
настойваюць. Юрыдычных падстаў для гэтага няма. Яны заклікалі беларускія ўлады далучыцца да перамоваў і выкарыстаць дыпламатычныя механізмы, каб абараніць інтарэсы сваіх вытворцаў. Але літаральна ў гэты ж час пад Менскам адбываецца іншы працэс. У індустрыяльным парку вялікі камень паскоранымі тэмпамі завяршаюць будаўніцтва лагістычнага комплексу Wildberries з плошчай амаль 140 тысяч квадратных метраў. Паводле прадстаўніка адміністрацыі парку, тэмпы будаўніцтва паскорыліся менавіта праз абставіны, якія цяпер склаліся у Расійскай Федэрацыі. Фактычна гэта азначае, што частку лагістычнай інфраструктуры кампанія імкнецца перанесці ў Беларусь. Комплекс ужо працуе ў тэставым рэжыме, паралельна набіраюць і навучаюць супрацоўнікаў. І тут узнікае галоўнае пытанне. Калі расійскія склады сталі больш уразлівымі за вайны, ці не перанясуцца гэтыя рызыкі цяпер на тэрыторыю нашай краіны? На гэты конт свае думкі нашаму каналу агучыў Вадзім Кабанчук. Ёсць інфармацыя пра дзясяткі, можа быць, нават сотні прадпрыемстваў, якія задзействованы в дапамозе вайскова-прамышленнаму комплексу Расійскай Федэрацыі, якія наўпрост вырабляюць дроны, зброю і кампаненты да яе. Але ж мы ж не бачым уражань гэтых прадпрыемстваў на тэрыторыі Беларусі, хаця з іх дапамогай, в прынцыпе, забіваюць украінцаў. Тут все ж таки Украіна балансуе пакуль што на мяжэ такого нейтралітету, тому што нікому, асабліва Украіне, не патрэбен дадатковы тут фактор эскалацыі на поўначы. Некаторыя вайсковыя аналітыкі адзначаюць, што сам па сабе лагістычны цэнтр грамадзянскага маркетплейса не з'яўляецца законнай ваеннай мэтай, толькі таму, што належыць расійскай кампаніі. З іншага боку, калі аб'ект пачне выкарыстоўвацца для ваенных патрэб, напрыклад, для лагістыкі, якая непасрэдна падтрымлівае ўзброеныя сілы, яго статус можа змяніцца ў адпаведнасці з нормамі міжнароднага гуманітарнага права. Пакуль няма адкрытых доказаў, што цэнтр у вялікім камені будзе выкарыстоўвацца ў такіх мэтах. Таму сцвярджаць, што ён ужо з'яўляецца законнай ваеннай цэллю, падстаў няма. Але ёсць яшчэ адзін важны момант. Чым больш расійскія кампаніі пераносяць у Беларусь свае лагістычныя магутнасці, тым мацней эканоміка дзвюх краін становіцца узаемазалежнымі. І гэта ўжо не толькі пра гандаль, гэта пра тое, што Беларусь паступова становіцца запасной лагістычнай пляцоўкай для расійскага бізнесу ва ўмовах вайны і санкцый. На гэтым фоне яшчэ адна навіна. Азон таксама працягвае экспансію ў Беларусь. У Гародні адкрыўся новы сартавальны цэнтр плошчай каля 2,5 тысячаў квадратных метраў. Ён будзе апрацоўваць заказы, працаваць з вяртаннямі і павінен паскорыць дастаўку для жыхароў заходняй Беларусі. І атрымоўваецца цікавая карціна. З аднаго боку, беларускія прадпрымальнікі патрабуюць абараніць іх ад магчымых страт, якія ўзніклі праз праблемы ў Расіі, а з другой, тыя ж расійскія маркетплейсы не згортваюць працу, а наадварот, яшчэ мацней замацоўваюцца на беларускім рынку. Для краіны гэта можа азначаць новыя працоўныя месцы, інвестыцыі, развіццё лагістыкі, але разам з гэтым узрастае і залежнасць беларускай эканомікі ад расійскіх кампаній і ад наступстваў вайны, якія ўсё часцей уплываюць нават на цалкам мірны бізнес. І галоўнае пытанне цяпер такое: ці становіцца Беларусь галоўным лагістычным тылам Расіі, і калі ўжо некалькі месяцаў прылятае па расійскіх лагістычных цэнтрах у Расіі, то ці можа прыляцець па іх, але ўжо на тэрыторыі Беларусі. Сябры, гэта была радыёрацыя. Стаўце падабайкі, падпісвайцеся на канал і да сустрэчы.